Так, давайте. Видео с каналу Марципановый ликер Official. Называется «Маргинал ультра жестко про Польшу». Так, давайте. Починаем. Это еще потому, что кроме этого поездки еще нужна Польша, потому что Польша выдает сейчас только визы. Там выдают, да, больше. Больше Но в Польше. Польша не выдает виз в этом. Я, до речі, не глядзеў гэты відос Ларына з Росавым, можете таксама яго замовіць. Я не ебу, што там адбывалася абсалютна. Але выглядае хайпова. Фишка, тебе нужно через какую-то страну ехать. Ну, в Польшу, да, как бы, у кого больше, да, Польша или Турция? Турция, конечно. Оператор, он расплакался прямо на эфире. И становится... За Францию играет звезда футбола Мбаппе. Нет, серьезно, какая там фамилия, как бы, ну, если без шуток. Пишуць, трэба было відэа ў Йотуна замаўляты, а гэта нейкі хуёвы хайлайт? У Йотуна быў лепей? Я не шару просто. Турция. Я бачыў хайлайт на нейкім іншым канале наогул, вось канкрэтна гэта я не глядзеў. Потому что... Ну, про Турцию ці Польшу я каментаваць не хачу по той простай прычыне, што Маргінал ужо выказваўся, што ён ацэньвае Польшу і Турцыю менавіта па міжнародным значэнні, а не тым, наколькі добра жыць у той ці іншай краіне. Таму што калі ацэньваць жыццё у Польшчы ці ў Турцыі, то ён, па-мойму, на стрыме з Хесусам ужо казаў, што Польшча відавочна пераважае ў гэтым спаборніцтве. Презик там гигачат? Нет, потому что Турция в целом круче, чем Польша по любому пункту. А, то бок гэтая тэма будзе працягвацца ўвесь хайлайт про Турцию и Польшу. Окей. Польша, напоминаю, это дотационный регион. Уже не дотацыйны. Ее можно было бы назвать Чечней Евросоюза, но как бы с той только поправкой, что в РФ Чечня, она, ну, типа, рулит всей РФ, да, то есть если РФ воспринять как империю, то метрополия этой империи, она в Чечне. Мені здалося, що у Йотуна було повніше, але я не до кінця впевнений. Окей, я не шару. Как бы и столица этой империи Грозной, это Чеченская империя. Так. А вот Польша не рулит Евросоюзом нихуя. Она дотационный регион, да. Уже не дотацыйны, так. Можно сказать, Польша Дагестан Евросоюза. А на чым гэтая аналогія это полягае, не вельмі ясна. Просто посмотрите, как бы, ну, сколько денег вливают другие страны Евросоюза. Колькі кірпічных заводаў існуе ў Польшчы? Ці мы ўспрымаем склады, на якіх украінцы працуюць у якасці такіх кірпічных заводаў, на якіх спадароў расіянаў отправляюсь працаваць прымусова. В Польшу. Это самый убыточный регион Евросоюза. Польша? Секунду, что я сказал? Просто посмотрите, как бы, ну, сколько денег вливают другие страны Евросоюза в Польшу. Так, поглядите, тому что з некаторых пор, блядь, колькасць грошай, якія ўліваюцца ў Польшчу, выраўнялася з колькасцю грошай, якія Польшча вылучае у еўрабюджэт. Это самый убыточный регион Евросоюза? Не. Это просто неправда, потому что калі вы паглядзіце на эканоміку Грэцыі ці эканоміку якой-нибудь Гішпаніі ці Португаліі, то вы адкрыеце для сябе цікавае, што, па-першае, медыянны заробак у Польшчы вышэй, чым у Гішпаніі, чым у Португаліі, я ўжо не кажу пра Грэцыю. І калі вы паглядзіце проста адносны заробак палякаў і адносны заробак вось гэтых цудоўных заходні і паўднёваеўрапейскіх краінаў, то вы адкрыеце, што, блядь, ну, адносна чаго, я маю на ўвазе там плата за жытло, за прадукты, то колькасць грошай, якая просто на руках пасля аплоты падаткаў, пасля аплоты жытла, прадуктаў застаецца на руках у сярэдняга паляка, ну, скажем, медыяннага паляка, яна просто вышэй, чым сярэдняя ці медыянная колькасць грошай у любога партугальца, гішпанца.
і грэка, блядь, і цалкам магчыма, я не правяраў статыстыку апошнім часам, але цалкам магчыма, што і Великабрытаніі, краіны, у якую раней палякі проста ездзілі на заробкі масава. Тренд гэты будзе паступова абніжацца, таму што людзі ў Польшчы зарабляюць больш. Ну, я не гатовы сказаць, што яны зарабляюць больш, чым у Великабрытаніі, але прынамсі больш, чым у некаторых краінах заходняй Еўропы. Што ламае стэрэатыпы фактычна аб беднай усходняй Еўропе ў параўнанні да захаду. Просто таму, што ў Гішпаніі, блядь, Партугаліі і Грэцыі ва ўладзе камуністы, а ў Польшчы не. Маса краінаў ёсць у Еўропе, якіх эканамічныя умовы выглядаюць нашмат горш, чым у Польшчы. Даже если считать там вместе там с Грецией, со всей, Польша обгоняет всех Так, по тому, так, сколько гэта просто копіў. О, прывітанне, смокі. подачек получают от бан, которые реально что-то производят. Я давно уже об этом говорю, и про это как бы все знают, и сейчас как бы аудитория начнет со мной соглашаться, потому что поляки в последнее время делают... Ну, яшчэ б твоя аўдыторыя з табой не пагаджалася, маргінал. Зараз улічваючы інфармацыйную атмасферу паміж украінцамі і палякамі, любыя антыпольскія тэйкі на украінскую аўдыторыю будуць успрымацца з апладысментамі, нахуй. Можаш распавядаць ім пра тое, што палякі рэзалі украінцаў, пра асадніцтва, пра польскую каланізацыю. Я думаю, ўсё будзе схавана. Нават калі аўдыторыя маргінала любіць называць сябе, прыпісваць сябе да нейкіх правых ідэалогіяў, прыпісваць сабе правыя погляды. Говорят полную хуйню по отношению к Украине, и поэтому моя аудитория сейчас внезапно начнет соглашаться. Цікава, з чаго пачалася поўная хуйня ў бок Украіны з боку Польшчы? Што ж такога зрабілі украінцы, што выклікала хвалю нянавісці ў бок Украіны? Што б гэта такое магло быць? Так. Соглашаться с тем, что, ну да, наверное, все-таки Польша это Дагестан Евросоюза. Но вот в 22-м году... Польша это Дагестан Евросоюза, тому что поляки сказали нейкую хуйню про украинцев. То бок у нас цяпер краіны ацэньваюцца просто по тым, як яны ставяцца да Украіны. Не по рэальнай нейкай эканамічнай статыстыцы, не по рэальнай статыстыцы, не ведаю, вырабніцтва зброі, дронаў, там, танкаў, закупкі, а просто по тым, як яны ставяцца да Украіны. Ну, круто. Круто. Мы знаходзімся ў гэтым гістарычным моманце. Вы брались со мной, что пиздец усирает за Польшу. Хотя... Так, гэта я вось буду сядзець зараз і усірацца за Польшу, потому что Польша стронг, блядь. Люблю Польшу. Дарэчы, я думаю, что для гэтага моманту нам спатрэбіцца дадатковы рэквізіт. Без рэквізіту мы не абыдземся сёння. Я хочу продемонстрировать вам усю силу польской империалистичной пропаганды, якая будет сковать украинцев просто за кожное их деяние, за то, что они просто такие добрые люди. Я думаю, что сённяшні стрым павінен прайсці пад гэтым сцягом. У мяне, на жаль, няма прыстасаванняў для таго, каб яго замацаваць, але прынамсі ён можа стаяць прыгожа на фоне. Я думаю, гэта створыць, так, каб яго так паставіць яшчэ. Я думаю, гэта створыць адпаведную атмасферу. Блядь. Вось так, напрыклад, калі зрабіць. О, стаіць.
стаіць. Вітаю ўсіх вітаю ўсіх у польскім пасольстве ніжняга інтэрнэту. А Дагестан погано ставіцца да Украіны, пиздец. Ну, як бы так. Дагестан ставіцца хуёва. А вось Смоленск не чапайце. Не чапайце Смоленск. Так. Давайте працягваем. По-моему, там просто все очевидно. Типа, загуглите. Это известная тема. Что Евросоюз от Польши не получает нихуя убытков. Загуглите. Это как черная дыра, живущая на дотации. Килиан Лотин Мбаппе. Кстати, какого хуя продали F-35 Турции? Это же незаконно. Почему? Польша вообще какое-то время не существовала, да, блин? Так много кого не существовало какое-то время. Израиля, например. Но Израиль круче Польши. Польша это как Чечня в РФ, только анти-Чечня. Это когда не тебе Так Польша как минимум не в экономическом кризисе, как та же Греция, одна из самых лучших экономик региона. Чувак, у Польши нет своей экономики. Если гипотетически Польша вышла бы из Евросоюза, она была бы более нищей сракой, чем Греция. Польша, напоминаю, это дотационный регион. Ужо не. Экономика Польши это как экономика Чечни при Кадырове. Буквально. С таким же производством охуительным и так далее. Цікава, колькі зарабляе медыянны чачэнец у сваёй Чачэні, будучи дотацыйным рэгіёнам Рашкі? Он хотя бы не в экономическом кризисе. Чувак, Польшу каждый год выкупают буквально из экономического кризиса. Это не иронично, так. В смысле, поляки говорят, закономерная реакция на УПА. Нет, не закономерная. А ну они выдумывают. Зачем? Чтобы что? Карацей, чат прыйшлося вырубіць, таму што украінцы займаліся апраўданнем геноциду полякаў. Иди нахуй, они Ведьмака и Киберпанк сделали. Очень классно. Киберпанк, да, особенно когда он только вышел, очень классная игра, 10 из 10. 0 проблем. Плюс у Польши хорошая миграционная политика, и они останавливают нелегалов на границе с Беларусью. Замечательно, очень классно. Проблема в том, что без вот этих вот соевых стран по типу Германии и Франции Польши бы тупо не было. Просто не было бы этой страны и все. Ну, як і ў прынцыпе, ніводнай краіны ў свеце, хутчэй за ўсё б не было без дапамогі знешняй, або прынамсі без эканамічных сувязяў. Досыць дзіўна вінаваціць Польшчу ў тым, што яна ўваходзіць у эканамічныя стасункі з краінамі еўразвязу. Ну вось Польшча ўвайшла ў стасункі з краінамі еўразвязу. Чаму іншыя краіны не здолелі праз сваю дыпламатыю дамагчыся таго ж і смактаць грошы? Допустим, Польшча сапраўды датацыйны рэгіён. І допустим, яны сапраўды смокчуць грошы з Нямецчыны, там, з Францыі. А што ў гэтым дрэннага-то? Палякі, ну прынамсі да апошняга часу, былі здольныя на тое, каб весці сваю ўласную унутраную палітыку, не пагаджацца на некаторыя полісы з еўразвязу. Хаця, вядома, частка з іх прайшла. На жаль, і палякі, калі не разбяруцца со сваімі ўнутранымі праблемамі, таму што нагадваю, што польскае грамадства вельмі падзеленае на дзве вялікія паловы, адна з которых з'яўляецца хутчэй пра еўразвязаўскай, пра нямецкай, а другая, ну, некаторы час з'яўлялася такой праўсходняй, то бок права і справядлівасць доўгі час абапірала сваю палітыку на дапамозе ўкраіне, на дапамозе палітычным мігрантам з Беларусі, на ўзаемадзеянні з Амерыкай. І гэта была тая самая партыя, якая на пачатку вайны падтрымала Украіну, даслаўшы без варункова абсалютна ім тэхніку сваю і прыняўшы ў сваю краіну 2 мільёны уцекачоў. Але гэтая партыя, яна больш не ва ўладзе.
Гэтая партыя зараз у апазіцыі. Ва ўладзе это акурат праеўрапейская партыя, праеўразвязаўская, партыя Туска. Партыя, якая доўгія гады абапірала сваю палітыку на нямецкім ацяпленні стасункаў з Рашкай. Вось. То бок, ну, можна сказаць, глядзіце, Сінгапур не існаваў бы без інвестыцыяў, блядь, з заходняга свету. Што гэта за краіна такая, блядь? Хуйня. Ізраіль не існаваў бы без дапамогі ЗША, ну, прынамсі у яго цяперашнім выглядзе. Ну так, але нібыта гэта з'яўляецца часткай сілы краіны, калі яна можа абаперціся на сваіх саюзнікаў і палец, блядь, не ўдарыць, каб дасягнуць эканамічнага росквіту. Ну, зноў ж такі, паглядзіце на эканоміку Польшчы, якая доўгі час сапраўды была датацыйнай, і на эканоміку Грэцыі, якая таксама доўгі час была датацыйнай. Па-мойму, яна і зараз нават датацыйная. Ёсць краіны, улівання грошай у якіх прыводзіць да іхняга эканамічнага росквіту і росту тэмпаў развіцця. А ёсць краіны, у якія колькі ты грошай не ўлівай, блядь, яны застануцца паўднёвай парашай, дзе жыць немагчыма, таму што там, блядь, па вуліцах ходзяць ебаныя тэрарысты і забіваюць людзей за ніхуя. Бля, от що це за бред? Типу, багато інвестицій, значить, немає своєї економіки. Так ніби Польща вийде з ЄС і всі іноземні компанії візьмуть і вийдуть з Польщі. Ще й заберуть з собою всю інфраструктуру. Ну, походу, гэта так і уяўляецца сабе, не ведаю. Ну, вось, Великобрытанія выйшла з еўразвязу. Гэта абсалютна ніяк не паўплывала на лёс Великобрытаніі. Ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Ну так, у нас як бы эканоміка глобалізаваная, і не ўсе краіны могуць сабе дазволіць, як ЗША, жыць недзе за акіянам, блядь, і кіраваць усім светам фактычна. Ёсць краіны менш, з меншым уплывам, але гэта не азначае, што... Не ведаю. Я нават не ведаю, што канкрэтна маргінал у гэтым фрагменце спрабуе данесці. Што Польшча гэта fail state, што Польшча не павінна існаваць як дзяржава, там, не ведаю. Я не ведаю, наколькі моцна, наколькі высокага ўзроўню антыпольскіх тэйкаў мы ўжо дасягнулі. Ну як мы, украінскі дыскурс, калі яго можна так назваць. Што Польшча не самастойная эканоміка. Ну, Турцыя хіба самастойная эканоміка дахуя, я не разумею. Якая краіна ў гэтым свеце здольная развівацца, падтрымліваць сваю абаронку, весці эфектыўную замежную палітыку без дамоўленасцяў з іншымі краінамі, без шырокіх эканамічных стасункаў, шырокіх дыпламатычных стасункаў. Я разумею, што з пункту гледжання украінца складана зразумець, што сваім саюзнікам можна не пляваць у твар, прынамсі. То бок людзям, якія на пачатку вайны з'яўляліся самымі тваімі лаяльнымі саюзнікамі і на абсалютна безварунковых умовах дапамагалі і працягваюць дапамагаць тваёй краіне у самым крызісным яе этапе, трэба прынамсі не пляваць у твар. Мабыць, вялікай усходнееўрапейскай нацыі гэта не зразумець. Я адно толькі не разумею, навошта маргінал упрагаецца, блядь, за падобныя мувы ў бок Польшчы у той момант, калі, напрыклад, у выпадку, калі Зяленскі прыехаў да Трампа і пачаў там выёбвацца, маргіналу хапіла інтуіцыі нейкай палітычнай жылкі для таго, каб раскусіць уебанства Зяленскага, які прыехаў, блядь, з бруднымі нагамі, нахуй, у Белы дом
выёбвацца на віцэ-прэзідэнта, нахуй, на Вэнса. Просто з ніхуя. Хаця варта было просто прыехаць і падпісаць нейкую паперку. Літаральна, блядь, сітуацыя 1 у 1. Толькі цяпер выёбвацца Зяленскі пачаў супраць палякаў. Я не разумею, Украіна настолькі важнейшая для Амерыкі саюзнік, чым Польшча, што з пункту гледжання маргінала, як амерыканца, дэфаць Украіну з'яўляецца амерыканскім інтарэсам. Ці гэта просто спроба спадабацца сваёй украінскай аўдыторыі? Не ясна. Потому что они живут на подачке. Поляки ресентиментарные и боятся даже дрон сбить, а турки не церемонятся. Только залетел россиянский самолет в их аэропространство, и все. Ну да. Есть. А ў чым рэсентымент палякаў да украінцаў праяўляецца? Можна якія-небудзь канкрэтныя прыклады? Такое. Ну а пра дроны расійскія, яны збіваліся. Так, сапраўды, у Польшчы ёсць праблемы такія, што, на жаль, рашэнні па тым, якую канкрэтна зброю і якія там дроны трэба вырабляць ці закупаць, прымаюць палітыкі, якія не маюць абсалютна ніякага, якія не паглыбленыя ў матэрыял. Вось у Польшчы закупіліся, блядь, нейкім неебацкім памерам танкамі, неебацкай іхняй лічбай, і забыліся да гэтых танкаў закупіць амуніцыю, нахуй. Гэта яшчэ пры тым, што як бы сучасныя войны, яны не асабліва танкамі вядуцца, і людзі, якія закупаліся амерыканскімі танкамі ў Польшчы, яны проста нібыта рыхтаваліся да другой сусветнай вайны. Гэта ёсць такая праблемка ўнутраняя, але якім чынам гэта тычыцца украінцаў, не вельмі ясна. Дроны, якія заляцелі на тэрыторыю Польшчы, яны збіваліся. Яны збіваліся не найлепшым спосабам. Яны збіваліся, блядь, ракетамі, якія каштуюць у разы больш, чым гэтыя дроны. Просто таму, што сапраўды у Польшчы вырабніцтва дронаў не працуе так, як таго хацелася б палякам. Але прэтэнзіі да палякаў тут якія могуць быць. Яны павінны былі ў адказ на дроны адправіць ва Ўкраіну сваіх жаўнераў, каб яны ваявалі за Ўкраіну, ці што? Ці захапіць Калінінград? Каб прадэманстраваць сваю гігачэднасць. За Трампа він впрягався, бо Трамп – це США, а на Польщу йому пох, бо то дотаційний регіон. Ну, Польща – гэта таксама саюзнік США. І ў маіх вачах важнейшы саюзнік, чым Украіна. І па рэакцыі Трампа, у тым ліку на візіты польскага прэзідэнта, гэта можна пабачыць. Гістарычна Польшча нашмат важнейшая для Злучаных Штатаў, чым Украіна. То бо калі мы гаворым пра інтарэс ЗША, то ён тут акурат заключаецца ў тым, каб падтрымаць Польшчу. Тым больш, што мы не размаўляем пра спыненне падтрымкі Украіны ў гэтай вайне. Мы размаўляем пра рэчы сімвалічныя. Я нагадаю, што Зяленскі назваў адну са сваіх вайсковых элітных адзінак імем УПА, і ў адказ на гэта польскі прэзідэнт забраў у яго ордэн Белага Арла. Ён, блядь, не спыніў паўстаўкі, ён не спрычыніўся да таго, каб забараняць там, каб забараняць ураду, аплочваць Starlink Украіне. Ён не пачаў прымаць антыукраінскія законы ў Польшчы. Ён проста ўзяў і здзейсніў такі ж самы сімвалічны ўчынак. Адабраў у Зяленскага ордэн Белага Арла. Мы тут гаворым выключна ў плашчыні сімвалічных крокаў. Нахуя на ўзроўні сімвалічных крокаў падтрымліваць, блядь, Украіну в гэтай сітуацыі? Акрамя як зрабіць гэта на пацеху сваёй аўдыторыі. Читай. Кіліан
Мбаппе лотом. Странно как-то. Ну ладно. Ну да, наверное, все-таки антиизраильский failed state, населенный тараканами. Типу, ну як мінімум Польща ў НАТО, а Украіна не. Нахуя падтрымліваць краіну, якая не ў НАТО? Калі ты грамадзянін ЗША. Где правит Путин 2 лучше, чем христианский Дагестан Европы, да, блин. Ну, во-первых, Путин 2 это Путина 1. В отличие от христианского Дагестана Европы. То есть Польша по большей части... Ну так Путин як бы не нападал на Польшу. Есть нюанс. Что делает? Потужничает на тему того, что, бля, хуй украинское зерно покупает мимо нашего зерна. Пиздец. Будем блокировать дороги, будем не давать, бля, пропускать там, не знаю, товарняки всякие и так далее. То есть всячески... Ну так, то бок Польша дзейнічае ў сваіх інтарэсах. Далей што? Якія яшчэ прэтэнзіі ў бок Польшчы мы пачуем? Так, Польша датацыйны рэгіён. То бок Польшча на дыпламатычным узроўні здолела дамагчыся велізарных інвестыцыяў у сваю эканоміку за ніхуя. Так, першая прэтэнзія. Другая прэтэнзія, яна заключаецца ў тым, што я згубіў думку. У тым, што Польшча праводзіць пратэкцыянісцкую палітыку, бароніць сваіх уласных фермераў, таму што пытанне вырабніцтва прадуктаў харчавання гэта пытанне ў тым ліку нацыянальнай бяспекі. А паколькі польскія прадукты яны абкладзеныя рэгуляцыямі еўразвязу, цэны на іх вышэйшыя, чым на ўкраінскія. Украіна такім чынам, карыстаючыся тым, што яна не аблягаецца рэгуляцыямі еўразвязу, можа знішчыць адну з асноваў эканомікі Польшчы. Эканомікі Польшчы, якая у тым ліку у экстрэннай сітуацыі, у сітуацыі вайны, напрыклад, з Расіяй, павінна забяспечыць Польшчу правіянтам. Так, вось другая прэтэнзія. Польшча дзейнічае ва ўласных інтарэсах. Далей я падазраю, што мы пачуем трэцюю галоўную прэтэнзію. Польшча ў гістарычным аспекце бароніць сваіх, а не ўкраінцаў. Ахуенная прэтэнзія. Так, што б тут адказаць-то на гэта? Нават не ведаю. Нават не ведаю, якія контртэйкі трэба мне дастаць з-за сваёй шырокай пазухі і з сваіх шырокіх штанін. У сваіх інтарэсах, шкодзячы стратэгічнаму партнеру, які створюе для нею буфер з Росією, ну, партнер, ён выключна стратэгічны, як бы ніякіх афіцыйных дамоўленасцяў паміж Польшчай і Украінай няма. Калі што. Польшча, яна нічым Украіне не абавязана. Так, у інтарэсах Польшчы дапамагаць Украіне, але гэта не азначае, што гэтая дапамога павінна ісці наперакор сваім уласным эканамічным інтарэсам. Таму вось, як бы. Играют на руку Кремлю, в то время как Турция блокирует на Черное море вместе со всем... Так, чаму Польша, блядь, не заблокировала Черное море, нахуй, пидорасы? Черноморским флотом, а значит блокирует и все остальные флота Руси от того, чтобы войти в это самое Черное море. Ну, как бы... Правда, понятное дело, что на 2026 год, если Русь, ну, там, допустим, Ердоган открыл бы Босфор, а ми не говоримо про домовленості, ми говоримо про прагматичний інтерес. Ну, дик прагматичний інтерес, він заключається у тим, каб не дати українським товарам знішчыць свою економіку. Гэта цалкам прагматичний інтерес. Калі гаворка пра правіянт, які ідзе наадварот у бок Украіны, то усе транспартныя шляхі яны пралягаюць праз Польшчу.
І Польшча дае магчымасць Украіне гэты самы правіянт атрымліваць бесперашкодна і без аніякіх дадатковых умоваў. Чаму гэта не прагматычна? Мы кормім, ну як кормім, мы дазваляем іншым краінам карміць Украіну, пры гэтым не знішчаючы сваю уласную сельскую гаспадарку. То бок уявіце сабе ебалы, блядь, польскіх гояў, калі б яны ў 26-м годзе яшчэ дазволілі б украінцам заняць усе нішы польскіх фермераў і потым усё роўна, блядь, атрымалі плевок у ебала. Па пытанні УПА, блядь, Шухевіча, Бандеры і гэтак далей. Просто па самых такіх, самых, ну, здавалася б, нязначных пытаннях, якія можна вырашыць на сімвалічным узроўні, не змарнаваўшы на гэта ніводныя капейкі. То бок, ну, правільна палякі зрабілі, як паказвае гісторыя, таму што за ніводзін з жэстаў добрай волі, якая Польшча паказала ў Украіне, якія Польшча паказала ў Украіне, узамен яна нічога не атрымала ад яе. Адпаведна, за зерне таксама ніхуя не было б дадзена. Таму што Украіна, яна спадзяецца на тое, што ёй у вайне, блядь, супраць Расеі дапаможа Нямецчына. І ўсе гэтыя правакацыі з боку Украіны пра УПА, яны хутчэй за ўсё таксама выкліканыя просьбамі, паступаючымі з Нямецчыны, каб здзейсніць правакацыю супраць палякаў, бо немцы праводзяць антыпольскую палітыку ў рамках еўразвязу. Вось і ўсё. Гэтым выкліканы ўвесь канфлікт. Вось канкрэтна той канфлікт, пра які мы кажам зараз. Я разумею, што украінскі бок вельмі любяць размазаць ўсю сітуацыю, блядь, пачынаючы ўзгадваць 20-е стагоддзя, асадніцтва, каланізацыю, пацыфікацыю і іншую хуйню без кантэксту. Але канкрэтна гэты канфлікт, ён пачаўся з таго, што Зяленскі надаў адной са сваіх вайсковых адзінак імя УПА. Давайце не будзем гэта забываць. Штосьці яшчэ хацеў сказаць, але похуй, давайте далей глядзець. И Русь заплыла бы туда своими остальными флотами, то эти флоты переехали. Как бы и просто, ну, как бы у РФ было бы 0 флотов после этого. Но это уже другой вопрос. Как бы, это уже другой вопрос. И это уже к 2026 году так сформировалось. Если бы своевременно Эрдоган не закрыл бы пролив, то как бы ситуация была бы сейчас совсем иной. Эрдоган первые дни Байрактары дал. Понятное дело, что сейчас про это смешно говорить, потому что они уже сколько лет не актуальны, не хуй. Ну, они, по-моему, в том же 22-м году перестали быть актуальными довольно быстро. Но все равно была помощь. Была помощь. Когда на территорию Эрдогана залетел, блядь, русский истребитель с пилотом, Эрдоган что сделал? Просто хуйву. А в чому більший інтерес? Не дати знищити свою економіку, яка має можливість мирно розвиватися і росте. Ну, яна расце у тым ліку простое, што яе не далі знішчыць. Чи знищити економіку буфера і потенційно самого буфера та отримати Росію за бугом? Ну, якби для того, каб буфер не знікаў, каб ён не нішчыўся, Польшча дапамагала і дапамагае, кіруючы в Україну вайсковую тэхніку і зброю. Пры гэтым часта забіраючы яе літаральна з рук уласных жаўнераў, таму што ў Польшчы, блядь, зброі не тое, каб шмат. Уся польская зброя, яна зараз ва Ўкраіне, нахуй. Уся польская зброя і тэхніка.
Сама Польшча, калі б вось зараз Украіна з нейкага хуя вырашыла ўзяць і напасть на Польшчу, яна б яе, блядь, захапіла нахуй. Польскай же зброяй, блядь. Таму што палякі аддалі ўсю сваю зброю Украіне. Я лічу гэта недальнабачным рашэннем, але палякі хай як бы самі пра сябе думаюць. Я не паляк. Уся польская зброя зараз ва Ўкраіне. Прынамсі, ейная большасць. Поляки ссутся беспилотник сбить. Беспилотник Не, беспілотнікі былі збітыя ўсе. на... О чем речь? Это, блядь, смешно. Польша страна нищая, которая ни хера не строила, которая не Так, ну у параўнанні з Украінай, то, конечно. имеет своей собственной экономики, живет на подачке и пиздит на всех окружающих. Вот, собственно, как бы и все. А Турция стронг. Польша это идеальный хаб в Европе, они сами все производят и экспортируют. Да, губами. F-35 имеет преимущество над любой армией, а у США закон, что армия Израиля должна превосходить две армии врагов вместе взятых, поэтому ни у кого из потенциальных противников не было F-35, включая Турцию и Саудовскую Аравию. Так слушай, превосходить, а там, наверное, дефиниция не прописана, что значит превосходить. Там, скорее всего, просто можно указать на то, что, дескать, не имелось в виду, что у Израиля самое прорывное вооружение должно быть. Прямо вот state of the art, cutting edge. То есть, возможно, имеется в виду, что у Израиля просто его должно быть больше. В Польше тоже ведут набеги на другие страны Европы с целью завоза рабов на кирпичные заводы. Нет, в Польше наоборот. Поляки, вот, они настолько охуенную экономику построили у себя в Польше, что поляки массово идут в более цивилизованные страны. Так, а на іх месца прыязджаюць мужики духа украінцы. Германию, блядь. Я ведаю, чамусьці украінцы не едуць у Турцыю. Я думаю, маргінал здолее сваёй аўдыторыі патлумачыць, што гэта быў бы для іх найлепшы кірунак. Чамусьці пакуль што украінцы яны не разумеюць усіх цудаў турэцкай эканомікі і таго, што сваю будучыню трэба будаваць менавіта ў гэтай краіне. Там в UK какое-то время их было прямо до жопы. Польский язык был самым распространенным в UK после английского. То есть, обгоняя коренные языки, там балийский какой-нибудь и так далее, с ним. Просто вот поляков там было тупо больше, чем индусов. Сейчас не знаю. Ну, то бок, таким чынам маргінал зараз сам спрачаецца са сваім тэйкам аб тым, што Польшча гэта Дагестан еўразвязу. Мне не прыходзіцца прыкладаць асаблівых намаганняў. Так, як би Україна мала більше можливостей себе утримувати за рахунок власної економіки і не знадобилося би давати стільки польської зброї. Це радше не про танки, звісно, а про іншу зброю компоненти. Я так не думаю. І нават калі гэта так, то адбывацца гэта павінна на канкрэтных дамоўленасцях пра тое, што Польшча перадае гэтую зброю, а потым Украіна ідзе таксама ў некаторых пытаннях насустрач. Усё, што мы бачым, усе крокі насустрач, якія мы бачым, гэта тое, што ва Ўкраіне спецыяльна на злосць палякам называюцца вайсковыя адзінкі імем УПА, вешаюцца сцягі УПА на польскую бронетэхніку. Бачым, што польскі бізнес, які паверыў у гэтую мульку пра адбудову пасляваеннай Украіны і пра тое, што гэта такі вось дзікі захад, дзе можна шукаць вялікіх бізнес-магчымасцяў, што вось гэтыя польскія бізнесы, яны судзячыся ва ўкраінскіх судах і іх выйграючы, усё роўна не могуць дамагчыся, блядь, ад украінскай дзяржавы, каб яны аддалі ім іхнюю прыватную ўласнасць, як гэта было ў Львове з польскай фірмай, якая там, здаецца, займаецца перапрацоўкай смецця. То бок вось яно як бы вось вынік таго, што людзі арыентуюцца на тое, што, як ты напісаў,
Украіна будзе мець больш магчымасці ў сябе ўтрымаць. Вось людзі, якія вераць у эканамічныя здольнасці Украіны, яны скончваюць як гэтая польская фірма. Таму што грошы, яны знікаюць як у чорнай дзірцы, то не ў Польшчы, блядь, не ў Грэцыі нават, не ў Гішпаніі, не ў Партугаліі, яны знікаюць і не ў Турцыі, блядь, яны знікаюць ва Ўкраіне. Таму што ва Ўкраіне ахуительная карупцыя, блядь. Гэта вялікая праблема. Карупцыя і савок. Украіна гэта савок, блядь. Нават у параўнанні з Польшчай. Таму што палякі, калі прыязджаюць ва Ўкраіну, яны апыняюцца ў новых у новай эканамічнай канфігурацыі, у якой, калі ты не даш правільным людзям на лапу, ты будзеш смактаць хуй, блядь, і поедзеш на падвал. До недавнего времени было так. Вот, без гастарбайтера. Ну, я думаю, дарэчы, я не хачу, каб гэтая моя рэакцыя на маргіналу ўспрымалася як наезд. Я ўдзячны маргіналу за тое, што ён свайго часу даў мне некаторы буст, прыліў аўдыторыі. Я абсалютна без негатыва гэты рэакт зараз вам выдаю. Я просто лічу, што маргінал, на жаль, з прычыны абмежаванасці сучаснага расійскамоўнага контенту вымушаны арыентавацца на украінскую аўдыторыю. Я не маю на ўвазе, што маргінал літаральна падсмоктвае ёй зараз на стрыме, каб лутаць данаты. Я маю на ўвазе, што маргінал ён проста знаходзіцца ва украінамоўным або нават расейскамоўным праўкраінскім інфармацыйным пузыры і не чытае абсалютна ніхуя, акрамя той інфы, якую закідваюць там перыядычна у марцыпанавы лікёр, ці не ведаю, яму там асабістыя паведамленні. Таму што, не ведаю, як у вас, але ў мяне такі позні маргінал складвае ўражанне чалавека, які не чытае нічога, в прынцыпе, акрамя таго, што яму дасылаюць ягоныя данатары і падпісчыкі. То бок, маргінал заўсёды у адказ на любую крытыку можа проста сказаць: мне насамрэч похуй на Польшчу, я проста арыентуюся на тое, што мне ў чаце пішуць. І ён будзе мець рацыю, таму што, сапраўды, з якога хуя маргінала амерыканца павінны хваляваць усходнееўрапейскія канфлікты. Так, проста мне, як чалавеку, якому не насраць, прыходзіцца гэта неяк каментаваць на стрымах. Работать, собирать клубнику. Нет. Маргінал як Путін, прыватна газета для маргінала. Не зусім так, але ідэю ты уловил. Они не угоняют никого на кирпичные заводы, но их угоняют на кирпичные заводы, да. В частности, вот был кейс 20 лет назад. Был кейс 20 лет назад, охуенно. Где-то под Лондоном, по-моему, цыгане похитили группу поляков и держали их в рабстве. Они их еще говном мазали специально, чтобы их принимали за... Я не шучу, это реальный кейс, можете загуглить. Проблема в том, что нелегалы... Гэта нейкім чынам павінна хуёва казаць пра Польшчу, а не пра Великобрытанию. Почекайте, я сгубился. В Беларуси они попросту придумали, там всего пару десятков папуасов у границы и сотни заезжающие через Германию. Просто невероятно. Что чекаете яшчэ раз? С нелегалами с Беларуси они попросту придумали, там все... То бок нелегалы з Беларусі гэта таксама выдумка. Я не здзіўлены, што маргінал займае такія пазіцыі, калі ён літаральна верыць у падобную хуйню, якую яму ў чат закідваюць. Як бы там нават аднаго памежніка польскага забілі у выніку гэтых фейкавых, як кажуць, чатерсы маргінала, набегаў маргіналаў, набегаў мігрантаў. Круто. Пару десятков папуасов у границы и сотни заезжающие через Германию. Просто невероятно. Согласен, поляки, причем ультралевацкие.
Вот посмотри на Dying Light новый. Так, это же ультралевацкія палякі, гэта вось палякі ультралевацкія, яны распавядаюць пра тысячагадовы прыгнёт панамі, пра каланізацыю, пра паланізацыю, да, пра гістарычную несправядлівасць, якую палякі выразілі ў бок украінцаў. Так. Это ж не так, што украінскі нацыяналізм, так званы, гэта проста нацызм, то бок перапрацоўка бальшавізму пад нейкі такі народны вайб. Каму цікава, можаце пачытаць штосьці са Сцыборскага, з Данцова, класікаў украінскага нацыяналізму. Гэта проста бальшавізм па-украінску. Адзіная розніца паміж украінскім нацыяналізмам і бальшавізмам заключаецца ў тым, што украінскі нацыяналізм ён монаэтнічны. І ў задачу украінскага нацыяналізму ўваходзіла знішчэнне найменш спрыяльных праектаў украінскага нацыяналізму народаў, такіх як маскалі, як жыды і палякі. Вось гэта ідэалогія людзей, для якіх рэсентымент гэта слова невядомае, і з'ява таксама. Шукаю пра скрадзеных і абмазаных гаўном палякаў і цыган. Пошукі пакуль ніякія. Мабыць, гэта таксама яму ў чаце напісалі 20 гадоў таму. Все может быть. Байрактары юзают против морских дронов сейчас. Ага. Ну еще Турция официально теперь присоединился к закупке вооружений США для Украины, плюс строят 2 корвета для Украины, плюс негласно помогают другим военным экипам. Плюс помогли освободить командиров Азовстали. Кстати, между прочим, да. Ну окей, так Турция зрабіла шмат добрага для Украіны. Мы ацэньваем цяпер паспяховасць краінаў па тым, як яны дапамагаюць Украіне у вайне. Таму што дагэтуль былі аргументы пра слабую эканоміку. Ну, хаця так, наступныя аргументы былі пра тое, што Польшча трымаецца сваіх уласных эканамічных інтарэсаў, а трэба было дапамагаць Украіне. Якая яшчэ краіна, маючы шчыльныя стасункі са Злучанымі Штатамі Амерыкі, ніхуя не дапамагае Украіне і пры гэтым падабаецца маргіналу? Нават не прыгадваецца ніводны з прыкладаў. Помню, как Пупа за пилота отомстил запретом на импорт помидор. Да. Больше есть Додо Пицца. Вось што бывае, калі аўдыторыя складаецца з украінцаў, а не беларусаў. Таму што я ўпэўнены, калі б беларусы сядзелі ў чаце маргінала, яны б яму паяснілі даўно, што ён прасоўвае, левацкі украінскі наратыў пра панскую прыгнятальніцкую Польшчу. Пицца в Турции нет. Но в Турции все американские фастфуды есть, кстати. Причем не только сраный KFC, а в Польше нема. Но и как бы охуительный Попайз. Ну, если вы пожаренной курицы. А еще Польша в начале войны дала Украине более 350 танков. Не, ну Польша в начале войны помогала. И я в начале войны... А зараз яна не дапамагае. Там очень много говорит. Не аплочвае Starlink, не перадае тэхніку. Літаральна на днях былі навіны пра перадачу тэхнікі. І гэта ўжо пасля канфлікту паміж Наўроцкім і Зяленскім. Вторник еще вспоминал, как мы со Световым спорили. Но сейчас обиженные поляки просто старательно делают вид, например, что в ходе Волынской трагедии, дескать. Вось, мы дайшлі да цікавага. Ты так кажаш, нібы корупція працюе за прынцыпам всіх гроші, які будуць в краіне, будуць спижджені. Якщо країна матиме більше доходів, то й більше буде лишатися в бюджеті.
гэта нейкая шыза матэматыка, я не гатовы спрачацца вось у такой плашчыні, блядь. Даверыцца таму, што украінская карупцыя, яна мае проста нейкі парог, за які яна не выходзіць. Што калі больш грошай у краіне даваць, то як бы яны будуць пераходзіць праз парог і ісці на нейкія карысныя рэчы. Я не ўпэўнены, што гэта так працуе, прабач. І я калі быў бізнесоўцам, я б свае грошы на гэта не паставіў, блядь. Вось ты калі хочаш паставіць свае грошы на верагоднасць таго, што украінская карупцыя мае такі пастаянны парогавы характар, окей, твоя справа. Ніводзін бізнесоўца на свеце не захоча гэтым займацца. Тым больш, што Польшча акурат у гэтых усіх перамовах пра адбудову пасляваеннай Украіны адведзена адбудоўваць Бімбас. Вось можа знайсці любую мапу падобную наконт таго, якая краіна будзе адбудоўваць якія вобласці ўкраіны, ну прынамсі у перспектыве, у праекце тэарэтычна. І ты знойдзеш, што, блядь, Польшча у падзяку за ўсю дапамогу, якая была аказаная на самым пачатку вайны, калі яшчэ ніводная краіна, блядь, не зачыняла ніякіх партоў ебучых, не прымала ніякіх рашэнняў па эканамічнай дапамозе, Польшча з самага пачатку вайны перадавала зброю, перадавала тэхніку, і палякі на ўзроўні ўласнай грамадзянскай самаарганізацыі дапамагалі мільёнам украінскіх уцекачоў. Вось у падзяку за дапамогу з боку Польшчы ёй далі Бімбас. Наце, адбудоўвайце. Так маргінал справядлівасці радзе нічога не кажа про прыгнобленне та колонізацію, наскільки я чув. Так, але ён падтрымлівае гэты дыскурс антыпольскі, які вынікае з пакрыўджанасці украінцаў на палякаў. Вось зараз, дарэчы, наколькі я разумею, будзе пра Волынь. Давайте послухаем. Короче, Польша – дотационный регион Евросоюза. Не будзе пра Волынь, окей. Турция ни в каком Евросоюзе не состоит. Тащит себя плюс-минус сама. А нахуя ташыць сябе самога? Гэта зноў пачынаецца гісторыя пра тое, што мы не далі ім захапіць свае рэсурсы? Ці як гэта павінна працаваць? Лучше против... Нахуя ташыць усё на сябе? Вы што, хрысціяне? РФ так потужнічалі в вопросах Катыні, к примеру. Так яны і потужнічаюць. У палякаў літаральна, акрамя дня памяці Волыні, ёсць дзень памяці офер катынскіх. Русня цэлага польскага прэзідэнта захуярыла на ягоным шляху да помніка збродні катынскай у Смаленску. Палякі памятаюць пра Катынь. Гэта памятная дата, якая зафіксаваная на ўзроўні дзяржаўнага дня памяці. Просто Расія, яна не з'яўляецца партнерам ані фактычным, ані стратэгічным Польшчы. Польшча не давала Пуціну ордэн Белага Арла. Яго нельга забраць у Пуціна. Калі хто не ведаў, у Пуціна няма ордэна Белага Арла, і Наўроцкі, пры ўсёй ягонай русафобіі, я нагадваю, што Наўроцкі, прэзідэнт Польшчы сучасны, гэта чалавек, які да таго, як зрабіцца прэзідэнтам Польшчы, быў дырэктарам інстытуту народнай памяці і ў Польшчы займаўся дэкамунізацыяй. Знаходзіцца ў міжнародным пошуку, блядь, у міжнародным у сэнсе рашкаванскім міжнародным пошуку за ягоныя акцыі зносу помнікаў Леніну, блядь, і іншай хуйні там воінам-вызваліцелям якім-небудзь. Чалавек, у якога ёсць дазвол на нашэнне і ўжыванне зброі ў мэтах самаабароны праз тое, што яму пагражае напад з боку расійскіх спецслужбаў.
Вось пры ўсёй русафобіі Наўроцкага ён не можа просто ўзяць і адабраць ордэн, блядь, белага арла у ебанага Пуціна, таму што ён яму яго не даваў, і ніхто яму не даваў, блядь, з польскіх прэзідэнтаў. Польшча не перадае грошы Расіі, блядь. Таму палякі, якія плоцяць украінцам, могуць мець заканамерныя справядлівыя прэтэнзіі на тое, як гэтыя грошы марнуюцца. І калі гэтыя грошы марнуюцца на адбудову, у тым ліку якіх-небудзь музеяў Шухевіча, то ў палякаў узнікаюць заканамерныя, блядь, пытанні, як мінімум. Нахуя яны плоцяць грошы краіне, якая гларыфікуе аўтараў генацыду палякаў? Так, я таксама писав йому в чаті, що Росія не претендує бути партнером Польщі на відміну від України. Ну так. Гэтым як бы ўсё і контрыцца. А русафобіі, блядь, у польскай палітыцы хапае з усіх бакоў. Абсалютна. З нядаўняга часу нават канфедэрацыя, блядь, пасля таго, як выпіздзіла Корвіна і Брауна, пачала адстойваць адносна праўкраінскія тэйкі наконт таго, што у інтарэсах Польшчы ляжыць перамога Украіны ў гэтай вайне. Нават, блядь, Мэнсэн так кажа па сённяшні дзень. Гэта ягоны тэйк. Канфедэрацыя гэта тыпу самая антыукраінская партыя ў Польшчы была заўсёды. Ну, цяпер там яна падзялілася на партыю Мэнсена і партыю Брауна. Ну і можна сказаць, што партыя Брауна зараз самая такая антыукраінская. Але партыя Мэнсена больш. І хутчэй за ўсё на выбарах у 27-м годзе месцаў у парламенце будзе больш у Мэнсена, чым у Брауна. А я ўжо не кажу пра партыі тыпу ПіС і грамадзянская платформа, хаця вось наконт праўкраінскасці грамадзянскай платформы гэта яшчэ вялікае пытанне, блядь. Не будзем узгадваць, які канкрэтна польскі палітык і з якой партыі свайго часу перадаў следства па смаленскай катастрофе, або, як яе называюць часамі, смаленскім замаху, рашцы. Вось які ж гэта быў польскі палітык, і з якой партыі ён паходзіў. І якая партыя ў Польшчы на пачатку 10-х год прасоўвала палітыку Нямецчыны па ацяпленні стасункаў з РФ. Безумоўна, гэта ўсё праклятыя браты Качынскія. Яны гэтым займаліся. Я проста чаму пачаў казаць пра партыйную сітуацыю ў Польшчы, я бачыў хайлайт толькі іншы з маргіналам пра польскую сітуацыю, дзе я сапраўды паглядзеў цэлы хайлайт, і ён там кажа, што аднаго польскага палітыка, ну польскага прэзідэнта забілі русакі, вось у Смаленску, а другі ягоны брат Ярослаў Качынскі, ён цяпер тыпу топіць за русню. Я просто выпаў з гэтай хуйні, блядь. То бок там вось настолькі глыбокі ўзровень ведаў пра польскую палітыку. Так, то бок літаральна мы хаваем, блядь, прапаганду грамадзянскай платформы пра ПіС, пра тое, што ПіС гэта Расія. Пры тым, што калі мы кажам, вось размаўляем пра гэтыя справы ў кантэксце смаленскага замаху, просто паглядзіце, якая партыя тады ў Польшчы была кіруючай, і якая партыя аддала следства расійскім структурам. А якая партыя афіцыйна ў Польшчы, блядь, на працягу доўгіх год топіць за тое, што смаленская трагедыя насамрэч не трагедыя, а замах. А Босак ще так каже? Так, Босак таксама. Ну, яны ж з Мэнсенам у кааліцыі. У іх прыкладна аднолькавая пазіцыя па гэтым пытанні, што Украіна, так, яна павінна перамагчы Расею, але гэта не азначае, што мы будзем ісці на саступкі ва ўсіх пытаннях, блядь, адносна Украіны.
Так, мы павінны падтрымліваць вайсковую Украіну, але рабіць гэта за нешта ўзамен. Вось гэта пазіцыя Босака і Мэнсона. Кста, нічога не знаю про смоленську катастрофу. Думаєш, рылі Рашка навмисне спланувала? Я схільны лічыць, што так. Асабліва пасля прагляду серыі лекцый Салоніна на гэтую тэму. Адным з гэтых відосаў, дарэчы, Салоніна было інтэрв'ю у Агнешкі Рамашэўскай, былой дырэктаркі Белсату. І вось гэтая былая дырэктарка Белсату акурат распавядала пра асноўны канфлікт у польскім грамадстве паміж ПіС і ПО. І, уласна кажучы, бараніла, не той, каб фанатычна бараніла, але прынамсі задавала заканамерныя пытанні, выказвала скептыцызм у кірунку афіцыйнай версіі падзеяў таго, што самалёт проста сам упаў, зачапіўшыся аб рускую бярозу. Калі цікава пра смаленскую катастрофу, паглядзі Салоніна. Або калі ведаеш польскую мову, паглядзі, шмат ёсць контенту. Можаш паслухаць Анджэя Новака пра нестыкоўкі ў пытанні смаленскай катастрофы. Можаш паслухаць падкасты на канале «От фарта консерва». Там, по-моему, таксама цэлы плейліст быў прызначаны гэтай тэме. Можаш паслухаць Зімкевіча, ягоныя развагі пра смаленскую катастрофу на ягоным канале. Не так даўно, дарэчы, яны выходзілі. Ну і проста пачытай якую-небудзь інфу на Вікіпедыі той же самай пра тое, што калі пачалі ўскрываць гэтыя труны з польскімі палітыкамі, якія былі прывезены, запечатаныя ў Польшчу з Расіі, то там, блядь, у адной труне маглі знайсці 2 чэрапы, фрагменты цел розных людзей, якія былі проста рандомна параскіданыя па гэтых трунах і адвезеныя ў Польшчу. Я просто не хачу зараз чытаць нейкую лекцыю, прамаўляць маналог на тэму смаленскай катастрофы. Калі хочаце, можаце замовіць таксама штосьці прысвечанае гэтаму выдарэнню, гэтай тэме. Як Пазняк опісуе геноцид беларусів? Можаш паслухаць Пазняка, як ён опісвае геноцид беларусаў. Дарэчы, з беларусамі таксама там ёсць свае прэтэнзіі у бок Бурага, у бок польскіх фашыстаў, якія Бурага цяпер гларыфікуюць. Але, у відосе маргінал, наколькі я разумею, не будзе кранацца тэму менавіта Валыні, таму я таксама не стану падымаць лішні раз. Мы тут гаворым пра тое, што Польшча хуёвая краіна, таму што яна дбае пра свае ўласныя інтарэсы, а не пра інтарэсы Украіны. Та я так коротко хотів дізнатися, дякую, окей. Но нет, на это по. Или, например, хотя бы один пук со стороны Польши на тему того, что, я не знаю, Русь ***нула президента польского. Не было ніяких пукаў, не было камісіі Мацарэвіча, якая адстойвала пазіцыю пра замах. Не было выказванняў аднаго з самага ўплывовага чалавека ў польскай палітыцы, Ярослава Качынскага, пра тое, што гэта замах. Ніхуя не было. Нават пука. Я понимаю, конечно, Волынская трагедия это гораздо более актуальный кейс, которая была... Не, Волынская трагедия гэта просто кейс, які узняла сама Украіна. Я не памятаю, каб у Расійскай Федэрацыі вуліцы называліся імем герояў, блядь, тых КДБшнікаў, якія зладзілі замах на польскага прэзідэнта. Вось, мабыць, мяне асвяцяць людзі ў чаце, давядуць мне ўсё ж такі да майго ведама, што такое нешта сапраўды існуе ў Рашцы, але наколькі мне вядома, інфанагодаў лішніх русакі, яны
стараюцца не ствараць і правільна робяць. А украінцаў нейкае іншае меркаванне па гэтай справе. Там на назад, там уже скоро век Леха Качинского, Рашка 20 лет назад. Даже меньше. Ничего, Так. ни единого Так, і Леха Качынскага яго пахавалі на кракаўскім вавельскім замку побач з Юзефам Пілсудскім. І смерць Качынскага гэта таксама памятная дата ў Польшчы. Я праўда не памятаю, ці гэта была зафіксаваная на дзяржаўным узроўні памятная дата, але кожны год гэта робіцца інфанагодай у польскім грамадстве, адбываецца дыскусія на гэтую тэму. І па маім уражанні асабістым, з кожным годам усё больш палякаў пачынае схіляцца да думкі, што сапраўды смаленская катастрофа была замахам на польскага прэзідэнта. Але, як я ўжо сказаў, на жаль, польскае грамадства яно падзеленае прыкладна на палову. Не ведаю, гэта як сказаць, што глядзіце, у ЗША былі выведзеныя войскі з Афганістану падчас кіравання Байдена. І амерыканцы з гэтым ніхуя не зрабілі. Ніхуя не памятаюць пра гэтую здраду вялікую, сваім уласным інтарэсам. Ну, як бы ёсць праблемка такая, што ў Амерыцы ёсць дзве партыі, адна з которых, ну, на мой асабісты погляд, больш праамерыканская, чым другая, і нібыта маргінал гэты погляд таксама падзяляе. У Польшчы таксама вельмі падобная канфігурацыя палітычная. Ёсць умоўныя рэспубліканцы, права і справядлівасць, і умоўныя дэмакраты, грамадзянская платформа. Вельмі складана нешта пярдзець, калі тваю краіну літаральна раздзіраюць на дзве паловы унутраныя палітычныя канфлікты. Ёсць такое, так. У нього трохи буде про Волинь, принаймні на стрімі це було. Головне, щоб хайлайтер це додав. Окей. Тому що, ну, про гэта ўсё пиздец, я не разумею, навошта было, улічваючы, што канфлікт ён паўстаў выключна у сімвалічнай плашчыне. Як бы про тое, што ў Польшчы ёсць свае эканамічныя і знешнепалітычныя праблемы, кажуць самі палякі. Яны гэта ведаюць. Якім чынам гэта сведчыць аб тым, што Украіна ў гэтай сітуацыі мела рацыю? Ці што Украіна, яна больш уплывовая дзяржава ў свеце, лепшая краіна для жыцця, што ў ёй эканоміка лепей. Мы пра гэта размаўляем, блядь, ці што? Я проста нават не разумею, які тэйк маргінал спрабуе бараніць у гэтай сітуацыі. Трэба заўтра паглядзець Волынь 2016. Overrated пішуць. Ну, я, дарэчы, не глядзеў сам. Списка, как бы, от Поландбола нету, как бы, на этот счет. Вот такая Польша строн. У меня в Турции, в метро в Стамбуле, Курт приезжался сзади. То бок Польшча, яна не мае права рабіць прэтэнзіі ў бок Украіны, якой яна плоціць грошы, таму што Польшчы таксама плоціць грошы іншыя краіны. Гэта тэйк, з якім я спрачаюся. Ну, просто мне здаецца, што калі яго зартыкуляваць граматна, то людзям робіцца адразу ясна, што гэта, ну, хуйня нейкая поўная, блядь, што гэта шизофрения. На турникете, ну или не обязательно Курта, а может лицо турецкой национальности в Польше такого не было. Напомню, турецкий хоррор. Был хороший турецкий хоррор «Баскын». То есть ты топишь за ресентиментарного деда, который мечтает об исламизации Европы, возвращении Османской империи и уничтожении Израиля. Ну, про уничтожение Израиля это ему недавно, во-первых, моча на голову стукнула, да.
Вот. Не знаю, может, он реально ебался. Может, всегда такой был и в тайне всегда хотел уничтожения Израиля, но это тогда доказывать надо. Может, это много ходов очка какие-то, я не знаю. Но я ж не топлю за Эрдогана, я топлю за Турцию. Понимаешь? Турцию создал не Эрдоган, Турцию создал Ататюрк. Она длительное время была до Эрдогана. В начале 20 века появилась. Не Похуй плюс в похуй. 91 году. Я топлю не за Путина, я топлю за Россию, за великого Путіна будущего. О, Зарар, мабуть, почує, що Польща хуйня, бо у турків хорори кращі. Ну так. Яшчэ один ахуительный антипольский тейк, вельмі пасуючы да контексту. Опять-таки, возвращение Османской империи. Как будто что-то... Хайлайт якого року? Блять, хайлайт нахуй 2 гадзіны таму выйшаў. Якого ён року? плохое. Ты пойми. Ці ты думаешь, что гэта не стрым, а хайлайт типу прэм'ера? Ну, як тебе сказать? Ты на стриме? Ты в аду, сынок. Ты, когда хейтишь Османскую империю, ты ходишься в одной лодке с арабами. Буквально. Так, а калі ты хейтиш Польшу, ты знаходзішся ў адной лодцы, у адным чаўне з бальшавікамі і немцамі. Выбачаюся за люстраныя тэйкі, але ну яны настолькі тупыя, блядь, што іншых словаў не знаходзіцца. Хаця, магчыма, гэта проста ўсё адзін вялікі байт. Толькі я не разумею, каго мы байцем, таму што польскай такой добра сфармуляванай прапольскай пазіцыі у расійскамоўным інтэрнэце не тое, каб шмат. Но я сумняюся, што аматары Салоніна якога-небудзь яны масава глядзяць маргінала. То бок гэта байт палякаў, якія ніколі не пабачаць трансляцыі маргінала, таму што ён размаўляе зараз выключна з украінцамі і часткова руснёй. Ну ладно, ну так ці іначай я буду разглядаць гэта ўсё як адзін вялікі байт, гэта тролінг, і насамрэч маргінал ён наш хлопчык. Маргінал нічога не ведаў. Разумееце, у чат і ў адміністрацыю марцыпанавага лікёра прабраліся ворагі. І вось выдалі яму газету маргінальную, прыватную для яго. Выратуйце маргінала з палону ягонай украінскай аўдыторыі, калі ласка. Потому что самое идеальное, что могло бы быть для всего Ближнего Востока, это возвращение То бок османского. мне ў чаце пішуць, што маргінал ён не бароніць рэсентыментарныя тэйкі пра каланізацыю, паланізацыю, пацыфікацыю там і асадніцтва. Але улічваючы характар тэйкаў маргінала, якія проста дроб'ю хуяраць па ўсіх польскіх праблемах, пачынаючы там, блядь, з эканомікі і скончваючы знешняй палітыкай, усё міма асноўнага канфлікта, асноўнай прычыны канфлікту, я не разумею, чаму я не магу заняцца тым жа самым. Просто пачаць высірацца рандомнымі тэйкамі абсалютна міма касы пра Украіну і пра Польшчу. Калі дыскурс такі, то навошта, блядь, трымацца нейкіх правілаў дыскусіі, нейкай канкрэтнай заданай тэмы, аргументу. Можна проста пачаць высірацца на Украіну. Я мог бы зараз пачаць проста распавядаць пра тое, як выглядае ідэалогія украінскага нацыяналізму і прапанаваць вам знайсці 10 адрозненняў, блядь, з ідэалогіі Леніна і Сталіна, з бальшавізму. Ты забув про хуёві хороры. А я, дарэчы, не вельмі-то шару за польскі кінематограф, але нібыта ў польскім таксама можна нешта такое адыскаць. Ну, не ведаю, гэта трэба было б звярнуцца да якога-небудзь польскага кінематографаведа.
Османской империи. Ну, типа по волшебству, типа хуй Османская империя вернулась. И весь Ближний Восток под османами. Идеально. Идеально. Но спасибо великой Англии, нахуй. Нужно было, вот обязательно нужно было. Обязательно нужно было вооружить количеством, вот, значит, и вместе, короче, под османские пулеметы. Да, блин. Да, спасибо, Англия. Very nice. Очень классно сыграно. 10 из 10. А россиянского посла в Турции застрелили тогда же, когда пилотов ебали. Кстати, да, турки же еще и россиянского посла тонули. Им не было за это абсолютно. И кто-то еще спорит на, типа, кто ближе, Польша или Турция. Просто еб... А при чым тут что пизже, Турция ці Польша? Ну, допустим, Турция лепей за Польшу. Ну і якім чынам гэта апраўдвае украінцаў? Допустим, уся тая хуйня, якую казаў маргінал пра Польшу, яна сапраўды мае месца. Якім чынам гэта датычыцца канфлікту паміж Украінай і Польшчай? У нас канфлікт як бы не паміж Польшчай і Турцыяй. У нас канфлікт паміж Польшчай і Украінай, блядь. Ці маргінал топіць за тое, што Украіна павінна зарыентавацца у міжнародных стасунках такім чынам, каб ісці ў кірунак Турцыі. Я як бы не супраць, можаце ісці туды, блядь, і забыць пра Польшу. Шмат палякаў і беларусаў, якія жывуць тут, скажуць вам толькі дзякуй. Спадары хахлы, як бы. Вы, мне здаецца, чагосьці, блядь, не разумееце. Калі ласка, едьце на працу ў Турцыю. Вось, хай будзе міграцыя істотная ў Турцыю. Магчыма, пасля гэтага туркі таксама пачнуць, блядь, вас хейціць, таму што вы паводзіце сябе як абезьяны. Ну, бывае такое. Ну, як бы... Канфлікт не пра гэта быў з самага пачатку. Ёб вашу мать, блядь. Поляки, блядь, боятся беспилотников сбить. Так, не збілі ніхуя, яны так і ляталі. Вось да гэтай пары вы чуеце перыядычна ў мяне з вакна нейкія гукі транспарту. Гэта, блядь, беспілотнікі расійскія лётаюць. Ніхто іх не збіваў, так? Да гэтай пары просто. Па лясах, блядь, хаваюцца гэтыя беспілотнікі. И еще обвиняют Украину в том, что какого хуя наш рэб повлиял на Русь беспилотник, что тот залетел к нам. Типа, чего? Так. Гэта быў безумоўна руснявы беспілотнік. Поляки наоборот. Вот у них президента Русь. Поляки нихуя не сделали за это Русь. Президента им пи***нули, блядь. Просто ебнуться. І гэта мае нейкае таямнічае дачыненне да канфлікту з Украінай. Поляки во время полномасштабной уже начали поднимать карточку Волынской резни, Волынской трагедии, и начали требовать допуск к резанины, правильно. Раскопкам и эксгумации в селах. Им дали разрешение, сейчас раскапывают и не находят 1000, а в некоторых селах вообще пусто. Но сейчас все равно узко. Да, есть такое. Раскопки ведутся, если что. То есть буквально Украина пускает поляков. Замоўлена было 15 хвілінаў, гэтыя 15 хвілінаў скончыліся. Калі хочаце працягваць, працягвайце. Раскопкі, эксгумацыя на Валыні пачалася адносна нядаўна. Гэта нават не 22 год, по-мойму, там 24 нейкі. То бок працы яны вядуцца сучасна вось у гэтым моманце у некалькіх вёсках на Валыні. І нам яшчэ належыць шмат цікавых рэчаў адкрыць там. Вось. Я нагадваю, што доўгія дзесяцігоддзі Украіна не дазваляла Польшчы праводзіць там даследчыя працы. Вось так. Ну, вроді вся ця телега у нього почалася, бо його спитали, що краще, а потім він сам завернув на те, що поляки пиздять на Україну.
Не. Ну палякі яны як бы шмат на каго пиздяць. Просто канкрэтна зараз яны пиздяць на Украіну. Не без нагоды. Нас сёння захуячыла 3 беспілотніка, пакуль трымаемся. Осуждаю. Нельга над таким смеяться. Копать там, я, кстати, не помню, как Качинск вроде на самолете в дерево влетел. Кстати, у Солонина разбор смотрел, только превью видел. Ну, у Солонина, кстати, толковый разбор про самолет Качинского. Так, а яшчэ ў Салоніна толковы разбор украінскага нацыяналізму і Валыні. Раю паглядзець. Да, безусловно, президент Польши, да, он, хуин в самолете игрался с гранатой. Ну, про смоленскую катастрофу я ўжо выказваўся. И влетел случайно. Я не разумею, навошта рабіць выгляд, быццам бы гэта не частка польскага дыскурсу, якая ўсплывае кожны год і выклікае шмат эмоцыяў у польскім грамадстве. Я просто не разумею, чаму мы лічым, напрыклад, што дапамога Польшчы Украіне гэта не ў тым ліку помста за забіццё уласнага прэзідэнта. Ну, уласнага ў сэнсе польскага. Ну, мабыць, піс таму і даў вам гэтую зброю, гэтыя магчымасці эканамічныя. Пачаў аплочваць вам Starlink для таго, каб адпомсціць за польскага прэзідэнта. Просто яны гэта не рабілі сваімі рукамі. Таму што навошта? Навошта даваць русні, забіваць яшчэ больш палякаў, калі ёсць украінцы? Не думаю. Ну, окей. Гэта ж справы эмацыйныя. Тут рационализации ніякай быць не можа. В дерево на самолете. Ну, Накладней можа, але так ці іначай гэта будзе мець эмацыйную прыроду. ну вот так вот. Ну, они решили, типа, опуститься пониже такие, потому что, ну, приятно, когда верхушки деревьев щекочут, короче, низ самолета. Классно. Вот так вот. Я спадзяюся, мы ўсё ж таки пачуем сёння ад маргінала, што Качынскі цяпер, вось гэты другі брат польскага прэзідэнта, ён топіць за рашку. Да, блин. Рэакцыя Зеленського на цей випадок була хуйовою. Я з цим погоджуюсь, хоча ти про це не сказав. Ну так, я про це не сказав, але дякую табе, што ты са мной погоджуешься прэвентыўна. Правильно. У цябе ёсць задаткі дыпламата. Спадзяюся, што людзі, украінцы, якія глядзяць мае стрымы, будуць у большым адсотку прадстаўленыя у будучых украінскіх кабінетах міністэрстваў, чым зараз. Таму што украінская дыпламатыя гэта смех, блядь, гэта просто стралянне самім сабе па нагах. Я б нават сказаў па каленях, блядь. Отрубанне сабе ног. Поляки в последнее время вообще не вспоминают про тот самолет, а брат-близнец Качинский... Так зусім не узгадваюць. Блядь. Ну, блядь. Ну, ёб вашу мать, блядь. Ну, можно, ну, хоть трошки поцікавиться. Ну, блядь, ну, сука, блядь, ну, ёб вашу мать. Блядь, ну, комиссия Мацаревича не так давно спыніла свою дзейнасць. Ну, блядь, кожны год, нахуй, видосы выходят, сотни тысяч праглядаў, мільёны праглядаў. Потому что людям цікава гэтая тэма, блядь. Усе кансерватыўныя спікеры Польшчы падымаюць гэтую тэму, тому что, блядь, большасць з іх лічыць гэта замахам. Блядь.
Качинского, который правил вместе с ним на должности премьера, сейчас радикально топит против Украины, никакого ЕС и так далее. Баск Хто там радыкальна топіць супраць Украіны? про тот самолет, а брат-близнец Качинского, который правил вместе с ним на должности премьера, сейчас радикально топит против Украины, никакого. То бок я просто бачыў у іншым хайлайце, што маргінал кажа пра Качынскага, што ён топіць цяпер супраць Украіны за рашку. Гэта ён з чату просто прачытаў. Гэта вось яму толькі што напісалі, ён гэта запомніў і пазней выдаваў гэта як легітымны тэйк. Ярослав Качынскі. Угу. Радикально топить, кажуть. Угу. Ай, блядь. А можна прывесці прыклад хаця б аднаго прарасійскага тэйку Качынскага. Не Теодора, блядь, Качынскага, нахуй. Ярослава. Аднаго з самых уплывовых, дарэчы, палітыкаў Польшчы. А мабыць і самага уплывовага. Ну, прынамсі, калі паглядзець на гісторыю Польшчы пасля 89-го году. Давайте яшчэ узгадаем, блядь, які ўрад польскі даў Украіне зброю і магчымасці перавозіць сваіх уцекачоў на самым пачатку паўнамаштабнай вайны. Ці гэта не была партыя Ярослава Качынскага, якой ён, як вядома, кіруе досыць аўтарытарна. І ніводнае рашэнне не прымаецца без таго, каб ён пёрнуў у правільны бок. Пояснення. Для них проросійський тейк Україні не буде в ЄС. Угу. Ну окей. Не, походу, хутка мы дойдзем да тейку, што прарасійскія, карацей, гэта тыя, што лічуць Турцыю горш за Польшчу. Што, калі ты, карацей, топіш за Польшчу, а не за Турцыю, то ты підарас, блядь, руснявы. Не będziemy popierać dołączenia banderowskiej Ukrainy do UE. Ну так, ну то бок праблема не з Украінай, а менавіта з бандераўскай Украінай. Гэта не антыукраінскі тэйк, гэта антыбандераўскі тэйк. Украіна, яна не зводзіцца ўся да бандерызму. Прынамсі, мне не хочацца ў гэта верыць. Апошнім часам гэтая вера трохі пахіснулася, але я яе не губляю. Мне ўсё ж таки падаецца, што Украіна, яна не складаецца з фанатычных аматараў Степана Бандеры і арганізацыі украінскіх нацыяналістаў і украінскай паўстанчай арміі. Што украінскае грамадства, яно таксама гетэрагеннае, не маналітнае па гэтым пытанні. І яшчэ мне хочацца верыць, што не ўсе праціўнікі УПА і ОУН і Бандеры, блядь, і Шухевіча. Гэта украінскія левакі. Вось у гэта таксама хацелася б верыць, але нешта моя вера апошнім часам не знаходзіць сабе ніякіх боскіх цудаў для таго, каб яе падтрымліваць. Где, блядь, ён супраць Украіны? Ну вось я не разумею, дзе Качынскі супраць Украіны. Дзе Наўроцкі супраць Украіны? Вось, ну, асабліва, калі мы перанясемся на ўзровень рэальных справаў, да якіх яны спрычыніліся. Да рэальнай палітыкі, а не проста пиздяжу. Турцыя ахуенная, тым часам маленькі землятрус робіць бом-бом. Я не шару. Турцыя, яна выглядае, як быццам землятрус заўсёды быў недзе учора, шчыра кажучы. Але, ну, куды мне, жыхару гэтай адсталай усходнееўрапейскай краіны,
разважаць пра такіх гігантаў міжнароднай палітыкі, як Турцыю. Лол, ты не в курсі про феміністок ЛГБТК бандерівок? Ага. Вось яно ўсё як абстаіць. Вон яно як усё запушчана ў вас. То бок у вас нават фемкі і ЛГБТК плюс дзеячы бандераўцы. Слухай. А можаш яшчэ закінуць інфу наконт таго, што ёсць у вас правыя украінскія, которые актыўна топяць супраць УПА. Ось, дай мне, калі ласка, такіх правых, і я буду іх форсіць. Мне вельмі трэба для сябра. Для сябра, калі ласка, у чаце, якія-небудзь правыя арганізацыі, правыя спікеры, которые, будучы правымі, выступаюць супраць бандерызму. Вельмі трэба. ОЕС и так далее. Баскын не дали прокатное удостоверение в Турции. Ну так, хоррор. Довольно жесткий фильм. Ты его посмотри. То бок Турцыя зняла хоррор, і яму не далі нават пракатны нейкі документ. Круто. Такое, Вельмі добра кажа пра Турцыю як дзяржаву. Там в ліваків навіть цього більше, принаймні іноді складається таке враження. Ну, бля, там жа быў гады 2 таму, што землятрус просто прывёў да нейкіх неўебенных пашкоджанняў дамоў, таму што яны праз карупцыю былі амаль з пяску пабудаваныя. Гэта недзе на поўдні Турцыі было. Ну, затое Турцыя, яна збіла расійскія самалёты, таму як бы шах і мат. Как бы не только в Турции. І забіла расійскага пасла з нейкага хуя, як быццам бы расійскі пасол, блядь, мае нейкае дачыненне да расійскай выканаўчай палітыкі. Забіваць пасла гэта вельмі цывілізацыйна. Не прокатывают. Я думаю, в Польше подобного рода фильм, если бы польский кинематограф в принципе существовал, и они были бы Ну, ён існуе. способны Нешта мне падказвае, што ён існуе на вышэйшым узроўні, чым у Турцыі. хотя бы один. Хаця, калі мы кажам пра нейкія турэцкія, блядь, серыялы на 1000 сезонаў для дамавых гаспадарак, то тут, вядома, Турцыя па-за канкурэнцыі. Нормальный фильм ужасов вместо бесконечных говнослэшеров, которые просто невозможно смотреть. Я знаю, о чем говорю. Я видел энное количество... Но я не буду спрачацца з маргіналам па тэме хорараў, відавочна, што ён лепей за мяне разбіраецца ў тэме. Ну, не іранічна. Ну, слухай, калі мы размаўляем аб бандерызму і т.д., то я маю ўражанне, што большасць украінцаў успрымае адзнакі УПА толькі як сімвал вайны з РФ. І яны, блядь, не разумеюць рэакцыі палякаў. Моя апнінія. Твою апнінію я ўжо разбіраў на папярэдніх стрымах, таму што асноўны мой тэйк, калі я размаўляў з палякамі на гэтыя тэмы і дэфаў украінцаў, быў акурат у тым, што украінцы ўспрымаюць сцяг УПА як такую кнопку пераходу ў вайсковы рэжым. Вось я не ведаю, вы гулялі калі-небудзь у Dead Island, у першую частку? У Dead Island, але мне здаецца, гэта шматлікіх гульняў датычыць. Калі ты забіваеш шмат зомбі, у цябе шкала ярасці накапліваецца карацей, і ў пэўны момант ты можаш націснуць кнопку, па-мойму, гэта была кнопка Z у выпадку Dead Island, якая пераводзіць цябе ў спецыяльны рэжым, у якім ты пераходзіш у запаволенае дзеянне, ну, у сэнсе свет вакол цябе запаволены, а ты перасоўваешся са звычайнай хуткасцю. І у цябе нейкая фіча унікальная з'яўляецца. Ты пачынаеш сюрыкены ебошыць адразу хэдшотамі. Адной штукай 5 зомбі можна забіць у такім рэжыме. Што украінцы яны ўспрымаюць сцяг УПА менавіта як такую адзнаку пераходу ў вайсковы рэжым, што жоўта-блакітны сцяг гэта проста сцяг мірнай Украіны, а сцяг УПА гэта вайсковы сцяг, таму што ён выглядае страшна, блядь, і нашыя ворагі павінны яго баяцца. Я гэта так тлумачу палякам, што асноўная
задача сцягу УПА заключаецца ў тым, каб вось падняць баявы дух супраць русні. Але калі апошнім часам украінцы масава пачалі высірацца на палякаў у інтэрнэце, я зразумеў, што гэта прынамсі не зусім так, а мабыць зусім не так. Мабыць, гэта быў проста копіум, якога я начытаўся у праўкраінскіх СМІ. І я больш такой хуйні паўтараць не буду. Я больш не буду ганьбіцца перад палякамі, баронячы думку, што ў іх гэта карацей антыруснявы сімбаль такі. Таму што палякі, яны бачылі рэакцыю украінцаў у інтэрнэтах. Прабачце. Немагчыма людзям бясконца ссаць у вочы. Так, чырвоныя окрі з 3-го Варкрафта карацей. Ну, тыпу таго нешта. Так, тыпу чырвоныя машыны, яны хутчэй едуць. Я таких правих не знаю, не думаю, що такі є в мейнстрімі, але був випадок до повномасштабки, коли звандалізували польський військовий цвинтар. Так это же наоборот, я просил какие-нибудь, ну, типу, антибандеровские организации. То, что у вас могут знищить польский військовий цвинтар, я не сумняюся. Азовський рух це засудив, і його волонтери прибирали цвинтар. Окей, ну, гэта ўжо нешта. Прынамсі такое было. Хаця я ўпэўнены, што зараз гэтыя азоўскія волонтэры, яны ухвалілі рашэнне Зяленскага даслаць ордэн Белага Арла па пошце украінскай, якая таксама, дарэчы, мае афарбоўку чырвона-чорную. То бок сцяг УПА гэта як у Філіпінаў сцяг пераварачваецца ў час вайны. Ну, я гэта менавіта так і тлумачыў, што украінцы пераходзяць у вайсковы рэжым, што гэта ніяк не датычыць палонафобіі іхняга антыпаланізму. Антыпаланізм больш хіба пасуючы тэрмін, чым палонафобія. Але я больш так рабіць не стану. Нахуя? Нахуя, калі палякі і так ведаюць, што украінцы насамрэч не іранічна іх, блядь, хейтяць. Не іранічна маюць да іх гістарычныя прэтэнзіі. І самі гэтыя самыя канфлікты выводзяць на паверхню. Таму што да таго, як пачалася ўся гэтая хуйня з УПА, Наўроцкі нічога антыукраінскага не рабіў. Ой, блядь, спіна баліць. Напішыце потым на марцыпанавым лікёры, што ўсе дэфендеры абаронцы Польшчы гэта дзяды, блядь, з крывым ебалам, у якіх баліць спіна, таму што яны з куфы, блядь, спортам не займаюцца. Яны, у прынцыпе, чмохі і гікі. Напішыце, калі ласка, гэта пра мяне ўсё, таму што гэта праўда. Гэта праўда, да, так. Ой, блядь, пачакайце, я адыду яшчэ на пару хвілін. Не снимают. Если бы поляки сняли какой-нибудь фильм... Вось калі б палякі знялі дабротны хорар, то маргінал аўтаматычна б перамятнуўся на іхні бок. Гэта, дарэчы, я лічу добры стымул для палякаў здымаць лепшае кіно. Турецкого Баскы, но он бы в Польше тоже не получил бы прокатное удостоверение. Однозначно, точно. Крашка для поляков очевидный и понятный враг, с которым они не ищут союза. Зачем поляки? Ну так. Как их спрашивают. Знайшоўся голас розуму ў чаце маргінала. Походу беларусы засталіся. Тут действительно. А Украина для Польши страна, которая... Галоўнае просто прачытаць тэйкі свайго суперніка, свайго апанента іранічным тонам і пасмяяцца. І такім чынам ён будзе раз'ёбаны. Агнешка Хохоланд. Претендует быть частью западного мира и ЕС, поэтому для поляков с Украины и спрос больше. Поляки еще и ключевой логистический. Ну так. Да, действительно, но понятного врага спрашивать за то, что они убили вашего президента. Так яны и пытаюсь. Это безусловно, имеет очень много смысла.
То бок ствараецца ўражанне, што па пытанні забітага польскага прэзідэнта польскае грамадства яно разрозненае, падзеленае, так? То бок там частка лічыць, што гэта замах, частка лічыць, што гэта проста катастрофа праз крывыя рукі польскіх пілётаў, там чыноўнікаў, якія гэта ўсё рыхтавалі, і гэтак далей. А вось па пытанню Украіны-то, блядь, просто нахуй маналітная антыукраінская пазіцыя ўсяго польскага грамадства. Просто хуяраць нон-стоп, блядь, гэтых бедных украінцаў за тое, што яны гларыфікуюць Бандеру. Гэта ж не так, што, блядь, палова эстэблішменту ў Польшчы, яна нахуй нават у гэтай сітуацыі гатовая ўстаць на украінскія пазіцыі і адсмактаць хуй. Не, гэта не так, гэта не так. Вось яны падсмоктваюць усе ражцы і абсіраюць Украіну. Так, літаральна так выглядае польскі дыскурс. 100%. Конечно, ну вообще говорить. Але, ну, я не разумею, навошта я каментую сур'ёзна нейкія тэйкі пра ўнутраную дыскусію польскую пасля таго, як нам сказалі, што Яраслаў Качынскі агучвае руснявыя тэйкі. Просто пасля гэтага можна глядзець на прыгожага маладога чалавека і расслабіцца, пацерабонькаць свой пэніс, напрыклад. Если и так очевидный и понятный враг, можно даже это не упоминать, в принципе, а тоже, ну, очевидный и понятный враг может обидеться. Олег Френ, так? Да, блин. Ну, Османская империя — это мусульманство. А сейчас на Ближнем Востоке нету мусульманства, конечно. Так если бы вернулась Османская империя, не было бы Израиля и Кипра. И единственная страна, которая проводила расследование по акту сбития самолета, это страна, которая сбила самолет. Поляки ни разу не купили. Так, и следство России отдал, конечно, шпиц. Они готовы, причем, приезжать в Украину, расследовать Волынскую трагедию. Ну, як бы у Россию полякаў, калі што, ніхто не опусціць. Сколько лет такая невялічкая дэталь. назад была Волынская трагедия? Вот сколько лет прошло, блядь? Если очевидный... Прайшло дохуя год, але чамусьці украінцы яны працягваюць узгадваць гэтыя падзеі і нават іх апраўдоўваць, надаючы сваім вуліцам імя Бандеры, Шухевіча, герояў УПА і вайсковым адзінкам. Украінцы працягваюць насіцца, блядь, з сімволікай СС Галічына, якую Зяленскі нядаўна падпісаў. Ну, калі я не наебаўся якой-небудзь наўронкай, по-моему, Зяленскі сапраўды падпісаў сімволіку СС Галічына. Ну, ахуенна, далей будзем падпісваць, карацей, проста сімволіку Трэцяга рэйху, Савецкага Саюзу. Я думаю, калісьці мы да гэтага прыйдзем, і правачкі ў інтэрнэце з украінскага боку будуць сказаць, што так і трэба. Таму што, ну, а чаму б і не? Ну, русня, яна ж, карацей, стварыла свой пантэон, аб'яднала нейкім чынам расійскую імперыю, маскоўскае княства, Савецкі Саюз, сучасную рашку. Яна ж гэта ўсё аб'яднала нейку агульны пантэон. Давайце і мы так зробім. Гэта ж, ну, працуе нармальна на прапагандысцкім узроўні. Будзе окей. Будзе окей. Так говорит, что наш президент просто пьяный дерево. Ну, и насрал. Ну, значит, так и есть. Это же очевидный враг. Зачем с ним вообще спорить? Как бы, ну, понятно. Перед очевидным врагом надо принимать позу Цукерберга, короче, с той самой картинки сразу. Літаральна тое, што зрабілі палякі на пачатку поўнамаштабкі ва Ўкраіне. Так і было. Не ведалі? Загугліце. By the way, behind me, if you can see, I was looking a bit. Where is it? It's a bit too bright, but behind me you can see Parliament and Big Ben. You can probably see it at the beginning of the video as well. Нагадваю, да рэчы, што ў нас замоўлена толькі 25 хвілінаў, а 2,5 застануцца без прагляду, калі хтосьці не закіне яшчэ прынамсі далярчык. So now we're in the situation where
president openly trying to be, on the Polish history side, when the Polish government, with the Polish prime minister is saying, hey guys, we need to be more careful about all these things, and the Ukrainian government is essentially saying, no, we're not doing anything, you can back up. Гэта менавіта, дарэчы, тое, пра што я кажу. Польскія палітыкі адразу пачалі даваць заднюю, тыпу, ну давайте мы зразумеем, з разуменнем, карацей, паставімся да іх, ну у іх зараз вайна, хуйна, блядь, хуйна, пасмакчы. А украінцы такія, не, блядь, мы як бы гэта имели на увазе, мы вас нахую вярцелі ўсіх, блядь, правильно зрабілі мы, што вас дзясяткамі тысяч хуярылі на Валыні у 20 стагоддзі. Вось гэта украінская пазіцыя, у тым ліку на дыпламатычным узроўні. Дзяцей на вілы накалолі. Можем повторить. And what are you going to do about this? Тым часам палякі як бы, мг. Давайте не будем спрачацца. And if you know anything, like if somebody's put in a situation like this, it's a very slippery slope and it's very hard to back off for anyone, right? Because you can't, if for example, Ukrainian president would back off, he would show a weakness in his own, in the eyes of his own people. Where the Poland cannot back off now because that would be exactly the same from the Polish side. So what's next? Don't forget, there are millions of Ukrainians already in Poland. Poland is feeling really betrayed. It's given tons of equipment over the years, money. I mean, Poland is still paying things for the Ukraine, paying for the internet, for Starlink. Just now, recently, they've given away Patriot. Poland is paying for Starlink? Так, Польща платить за Starlink. Polish people saying, no, they're not going to do it because we need to protect. I'm gonna need a fact check on that. Так, спытаю маргінал, спытаю свайго чату, ці плоціць Польшча за Starlink ва Украіне. Of at least hundreds of thousands of people with PTSD, combat-ready, combatant veterans with PTSD who will feel extremely betrayed by, let's say, Poland. Unfairly, of course unfairly, but there's no narrative. The Polish government is not building a right narrative. There's nobody saying like, no, it's just fighting, and people from the outside, in the West, they look insane. А какой нарратив им надо выстроить с твоей точки зрения? За рашку быть или что? О чем речь-то? По-моему, они нормально выстроили нарратив, где они обвиняют Украину во всех, в принципе, смертных грехах, какие только есть. Украина, дескать, и фермерам их ним подсирает, Украина, вырезает их на... Украина то-сё, перезахоронили Мельника, старого Мельника, назвали улицу в честь Бандеры, родили антихриста и так далее. Ну, и насрал. По-моему, как раз-таки Польша занимается выстраиванием нарратива вполне себе антиукраинского. То есть, ну, начнем с того, что предъявлять Украине за Волынскую трагедию немного странно, учитывая, что Украина так тогда не было, по сути дела. Угу. То бок Украіны не было, але мы будем называть свае вайсковыя адзінкі, свае вуліцы імем дзеячоў УПА, будем ставіць ім помнікі. А нахуя мы тады ставім ім помнікі, калі не было ніякай Украіны тады? Нахуя мы іх гларыфікуем? Ну, Украіны тады не было. Нахуя спрычыняцца да злачынстваў, да якіх ты не маеш дачынення? То бок сапраўды я згодны, што Украіна на пачатку сваёй незалежнасці ад Саўка магла б сказаць: блядь, Украіны тады не было, мы Украіна, а то было не Украіна. Мы проста адразаем сябе ад гэтага досведу, ад гэтых злачынстваў, таму што гэта былі не мы. Мы тыпу іншыя чалы. Мы будзем сябе асацыяваць, скажам, ну, з якой-небудзь украінскай народнай рэспублікай. І ўсё. А гэтых мы ўсіх асудзім. Асуджаем, карацей, ідзем далей у гісторыі. Не, ніхуя, блядь, будзем гларыфікаваць Бандеру, блядь. Каб кожнаму украінцу за мяжой было сорамна прызнавацца, што ён украінец, таму што ён будзе асацыявацца з УПА. Давайте паднасыраем сваім уласным грамадзянам.
Так шмат сэнсу мае спасылка, блядь, на УПА. Так шмат баявога духу. Ох, пиздец, блядь. То бок літаральна, блядь, калі мы хочам прыпісаць сабе нейкія заслугі лішнія, то гэта мы, тыпу. Гэта вось нашы героі УПА змагаліся з саўкамі. А калі нам пачынаюць выстаўляць прэтэнзіі, што вы, блядь, вы ухваляеце геноцид і іхніх аўтараў, то атрымліваецца, што, блядь, гэтыя аўтары, яны ніякага дачынення да нас-то не маюць. Украіны не было Украіны, шах і мат. Дарэчы, нам засталося 2,5 хвіліны. Ну, как бы часть территории оккупирована Совком, часть Третьим Рейхом. Ну, не насрал. То есть там это предъявлять можно украинцам, но которые давно уже умерли. Так, або людзям, якія іх выцягваюць з гістарычнай багны і будуюць ім помнікі. Казалось. Таксама, як у нас узнікае прэтэнзія да русні, якая ставіць помнікі Сталіну, блядь, Леніну і іншым хуесосам. Ну, закройте вопрос просто. Украина со своей стороны не предъявляет больше за то, что поляки были этнических украинцев. Прад'яўляе. Просто сярэдні украінец, ён не ведае нічога пра палякаў, якія выразалі украінцаў. Ёсць нюанс. То есть, если Польша сейчас сярэдні украінец ніхуя не ведае уласнай гісторыі. закроет, Гэта праблема украінцаў. прекратит. Все прекратится. Так, калі Украіна закрые пиздак і перастане гларыфікаваць УПА і ОУН, то ўсё спыніцца сапраўды. Гэта праўда. Эта ситуация примерно как с нападением Рашки на Украину. Только Польша, она, ну, губами только нападает, как бы, ну, в общем... Якім чынам гэта як сітуацыя з нападам Рашкі на Украіну? Я не ведаю, можа хтосьці ў чаце напісаць, чаму ён праводзіць паралелі паміж Польшчай, якая дапамагае Украіне ў гэтай вайне, і Рашкай, якая, блядь, на яе напала. Ну хоть хтосьці, калі ласка. В общем-то и хорошо, что такое губами, на самом деле. Пусть если уж нападают, то нападают губами. То есть буквально та же самая ситуация. Для того, чтобы... Літаральна тая ж самая сітуацыя, так. Русня заходзіць на тэрыторыю Украіны і пачынае генацыд украінцаў, масава забіваць не толькі вайсковых, але і мірняк, як у Бучы і Ірпіні. Гэта літаральна тое ж самае, што палякі маюць прэтэнзіі да ўкраінцаў за тое, што яны гларыфікуюць вайсковых злачынцаў. Літаральна, блядь, адна хуйня. І калі б у 22 годзе замест паўнамаштабкі адбылася інфармацыйная атака палякаў на ўкраінцаў, гэта была б, ну, па адчуваннях падобная падзея. Украінцы, яны перажывалі б такія ж самыя трагічныя часы, як пры атацы Рашкі на Украіну у 22 годзе. Одно и то ж. Я не бачу розніцы. Чтобы все закончилось, просто полякам надо перестать пиздить на эту тему и все. Даже переставать пиздить. Полякам трэба пераставаць адказваць на пиздеж украінцаў. Палякі, вы сцярпелі забіццё ўласнага прэзідэнта. Вы неправільна збівалі расійскія дроны. Дык цяпер, калі вы такія цярпелы, то давайте вы ад нас зацерпіце аплеуху. Палякі, чаму вы не терпіце? Не нужно. С претензией выдвигать просто не нужно. Я думаю, что в Польше была репрессивная политика умиротворения, или как так на территориях Украины в Польше. Так, как-то так. Галоўнае просто загалоўкі артыкулаў на Вікіпедыі прачытаць і хуярыць маргіналу ў чат, каб ён гэта ўпітваў. Перед Второй мировой ни разу не слышал, чтобы украинцы ныли об этом пиздец поляков касательно Так, ты ані разу не чуў гэтага, таму што украінцы не ведаюць уласнай гісторыі. репрессий. Есть такая. А тое, што украінцы не ведаюць уласнай гісторыі, гэта не проста нейкая сімвалічная хуйня, якая нікому не патрэбная, якая з'яўляецца толькі такім негатыўным багажом для нацыі. Асноўная прычына, па якой
па якой палякі, апынуўшыся ў 90-е гады бяднейшымі за украінцаў, за беларусаў, здолелі за 30 гадоў пабудаваць паспяховую эканоміку, а беларусы і украінцы не. Асноўная прычына палягае ў тым, што палякі, блядь, ведаюць сябе, ведаюць сваю гісторыю, блядь, сваю рэлігію, свае каштоўнасці, нахуй. Яны ведалі, што калі яны вызваляцца з-пад бота саветаў, яны будуць будаваць сваю краіну польскую з досыць канкрэтнымі межамі. Межамі не ў сэнсе геаграфічнымі межамі, а межамі каштоўнаснымі. Украінцы і беларусы апынуліся ў сітуацыі, калі Блять, что нам робить? У нас теперь своя краина. Давайте посмотрим по сторонам. Ой, что это такое? Какая-то большая хуйня с нефтью. Насцы мне в рот, пожалуйста, Путин. Вось. У гэтай сітуацыі апынуліся беларусы і украінцы. І толькі вайна Рашкі супраць Украіны здолела пераканаць значную частку украінскага грамадства, што як бы Пыпа ён тыпу з нейкімі злымі намерамі нафту быў гатовы прадаваць Украіне. Што гэта не проста добры рускі чалавек, які бароніць расейскамоўных ва ўсіх краінах свету. Что это тут такое? Две большие булки, а помеж ними дедушка из яе льется шоколад. Давайте усе открыем рты. Вось гэта літаральна вось замежная палітыка, што Украіны, замежная і ўнутраная палітыка, што Украіны, блядь, што Беларусі, нахуй. У адрозненне ад палякаў, якія ведалі сябе, ведалі сваю гісторыю, ведалі, чаго яны хочуць, і пабудавалі паспяховы дзяржаўны праект, які зараз трахае эканамічна нават некаторыя краіны заходняй Еўропы, у якіх ніколі не было саўку. Жывіце з гэтым і зайздросціце нам, таму што мы не збіраемся спыніцца на гэтым. Ну як мы, палякі, я-то тут так просто падсмактацца. Потому что Польша на данный момент олицетворяет буквально все мемы про Poland Ball. Poland Strong, Poland Cannon to Space. Не, зараз акурат Украіна дэманструе ўсе мемы пра неўдзячных хахлабандэраўцаў. Вось гэта праўда. Прама як у скетчы Хаванскага і Медісона. То бок гэты скетч ён адначасова ілюструе і русню, блядь, і украінцаў, і вось і беларусаў таксама, блядь, ілюструе, што уж тут хаваць. Хаця беларусы значна больш прапольскія, чым украінцы. І гэта робіць нам добрую міну пры хуёвай гульні. Гэта пра украінцаў хутчэй усе стэрэатыпы пацвярджаюцца. Таму што усе гэтыя гады паўнамаштабкі літаральна усе праўкраінскія спікеры прасоўвалі думку, што расійскія тэйкі пра бандэраўцаў ва ўкраіне гэта хуйня з-пад каня, нічога не азначаючае, таму што там нацыяналісты набіралі некалькі адсоткаў на выбарах, там нават калі называлі там іменем УПА ці Бандеры, яны ніхуя не ведалі, што такое УПА і Бандера. Ой, што карацей, што бандэраўцы гэта міт, створаны расійскай прапагандай для таго, каб мець нейкае апраўданне для нападу на Украіну. Але надыходзіць 26-й год і апыняецца, што, блядь, украінцы гэта сапраўды бандэраўцы. То бок у нас цяпер мемы з расійскай прапаганды яны робяцца рэальнасцю. Цяпер рэальна украінцы заняліся тым, каб пацвердзіць усе хуёвыя мемы пра саміх сябе. А палякі яны акурат пацвярджаюць міт аб тым, што ім не похуй на саміх сябе. Хаця гэта не заўсёды так, але у святле апошніх падзеяў палякі выступаюць як людзі, якія гатовыя, якія дакладней не гатовыя ставіць, блядь, падстаўляць рот пад мачу з хуя Зяленскага у адрозненні ад шматлікіх іншых краінаў Еўропы і нават ЗША. Што палякі не даюць сябе абассыкаць.
we had some conversations. Таму што вось гэтая сімвалічная хуйня ўся, яна існуе выключна для таго, каб палякам тыпу паказваць на іхнае месца. Палякі не ідыёты. Яны такую хуйню раскусваюць. Ну, прынамсі, сучасны польскі прэзідэнт. Взорвали. Ты чё, ты серьезно? Лех Качинский, у которого самолет якобы врезался в дерево под Смоленском. Ты, блядь, слышал об этом? Польский президент его загадочным образом... Чат маргінала, на жаль, не чуў ані пра УПА, ані пра Смоленск, блядь. Але ён пры гэтым чамусьці з'яўляецца аўтарытэтнай крыніцай інфармацыі для самога Толі. Самолет? Толя, я без негатыву. Я просто не разумею, нахуя табе гэта. Вот, с польским президентом. Нахуя дэфаць настолькі кончаныя пазіцыі. Ладно, блядь, у цябе была турэцкая аўдыторыя, і ты бы дэфаў Турцыю, блядь, перад Польшчай. Але тут мы глядзім увесь хайлайт пра тое, што Польшча не мае рацыі, таму што Турцыя. Верхушкой польской власти врезался в дерево под Смоленском. В дерево врезался. Они просто хотели рассмотреть, какие там классные деревья. И, видимо, снизились такие, как и пиз... Единственная страна, которая расследовала эту это РФ. Поляков не пустили. І палякі зглахнули. Насамрэч была яшчэ камісія Мацарэвіча у Польшчы. Але падазраю, што маргінал пра гэта не чуў. Просто і все. Не блытайце камісію Міллера з камісіяй Мацарэвіча. Камісія Міллера гэта была тая камісія польская, якая ў 10-х гадах проста перадрукавала справаздачу МАК расійскай міжнароднай хуйні і даслала, блядь, і дакладней не даслала, а атрымала ад расейцаў труны з рандомна раскіданымі па іх целамі польскай эліты. Вось, а камісія Мацарэвіча гэта камісія, якая пазней ужо, калі да ўлады прыйшлі пісаўцы, займалася паўторным расследаваннем гэтай катастрофы. Вось, да яе таксама ёсць шмат прэтэнзіяў, але некаторыя цікавыя рэчы яна таксама выкрыла. Вось як з гэтымі целамі ў трунах, як з тым, што знайшлі сляды трацілу на рэштках самалёту, фоткі знайшлі, якія паказваюць на тое, што хутчэй за ўсё выбух адбыўся. Выбух нейкага ладунку адбыўся ў самалёце, які проста вывернуў метал вонкі. Гэта ўсё адкрыла камісія Мацарэвіча. То бок палякі ўсё ж такі спрычыніліся да даследавання гэтай катастрофы. Проста гэта ўжо было, на жаль, пазней і, на жаль, не на арыгінальным матэрыяле, на, можна сказаць, ускосных уліках. И все. Причем дерево целое осталось, а самолет взорвался. Ну так это было русское дерево. Усю хуйню пра самалёт узарваўся мы ведаем ад польскай камісіі, якая даследавала гэтую катастрофу. Па-мойму, ў 20-м годзе ці недзе так, недзе каля гэтых датаў. Одного польского самолета не хватит, чтобы свалить настоящую русскую сосну. Не сосну, бярозу. Вы не шарыце. Дарэчы, у нас овертайм на 9 секунд. Таму, калі хтосьці хоча, можаце замаўляць яшчэ 2 хвіліны апошнія. Там трэба даляр закінуць. Але замоўленую частку мы паглядзелі. Дзякуй за відэа. Што можна сказаць напрыканцы? Я думаю, маргінал апынуўся ў той жа самай лавушцы Джакушкера, у якой ён знаходзіўся доўгі час, спажываючы прарасейскі кантэнт і веручы, блядь, пра ўсе расіянскія
прапагандысцкія мулькі пра Украіну. Вось у той жа самай лавушцы ён зараз апынуўся, чытаючы выключна украінскі контент, не ведаючы абсалютна ніхуя пра тэмы, за якія бярэцца. Просто трэба пачытаць чагосьці з польскага боку, хаця б штосьці. Хаця б проста азнаёміцца з агульнымі тэйкамі палякаў па тых жа самых пытаннях. Проста можна ў чата ГПТ спытаць, як палякі адказваюць на тыя ці іншыя прэтэнзіі украінцаў. І ўсё. Гэтага хопіць, каб не несці поўную хуйню. Ну што, шаноўныя, будзем яшчэ што-небудзь замаўляць з другой чаргі?